У цішыні збіраемся ў Вялікую Пятніцу дзеля таго, каб успомніць муку і смерць Пана нашага Езуса Хрыста. Літургія запрашае да развагі над біблійным апісаннем мукі панскай, а потым да адарацыі і да ўшанавання святога крыжа. Аднак літургія ў асноўным падкрэслівае хвалу адкуплення праз крыж, чым прыніжэнне праз муку. Успамінаючы смерць Хрыста, памятаем, што яна не была для яго паражэннем і пройгрышам, не была таксама і неспадзяванай, бо не раз прадказваў яе сваім вучням. Смерць Хрыста стала перамогай і была асвечана зяннем у васкрасення. Набажэнства Вялікай Пятніцы распачынаецца літургіяй слова, у якой галоўнае месца займае апісанне мукі панскай паводле святога Яна. Пасля гаміліі наступіць спеў урачыстай паўсюднай малітвы, у якой стараемся нікога не забыць, бо ўсіх абмыла кроў Хрыста, пралітая на крыжы. Кульмінацыйным пунктам усёй літургіі з'яўляецца адарацыя крыжа і супольная святая камунія. Паводле звычаю на заканчэнне эўхарыстычнае цела Хрыста, якое назаўсёды застанецца гарантай нашага ўваскрашэння, а таксама вызвалення з няволі граху і смерці, будзе перанесена для адарацыі да так званага панскага гробу.
Узгадай, Пане, пра Тваю міласэрнасць, асвячай атуляй вечнаю апекаю Тваіх слугаў, дзеля якіх Твой Сын Езус Христус праз кроў сваю устанавіў пасхальную таямніцу, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Божа, Ты праз муку Христа Твайго Читання книги пророка Исаии. «Вось пашчасціць слузе майму, ён узвысіцца, узнясецца і будзе ўзвялічаны. Як многія здзіўляліся, настолькі знявечаны быў, як ні ў кога выгляд ягоны, а постаць яго не нагадвала чалавечай. Так здзівіць ён многія народы, каралі перад ім закрыюць вусны свае, бо ўбачаць яны тое, пра што ім не было сказана, і спазнаюць тое, чаго ніколі не чулі. Хто ж паверыць таму, што мы чулі, і каму адкрылася плячо Пана? Ён вырас, як парастак перад намі, і як корань сухой зямлі. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго, і не меў выгляду, каб прывабіць нас. Зняважаны, адрынуты людзьмі, муж цярпення, які спазнаў слабасці, ад якога адварочваюць твар, пагарджаны, таму мы лічылі яго за нішто. Але ён узяў на сябе цярпенні нашыя і панёс нашы хваробы, а мы думалі, што ён пакараны, пабіты і прыніжаны Богам. Ён зранены быў за беззаконні нашыя, раздаўлены за нашыя правіны. Пакаранне міру нашага на ім, і ў ранах яго мы атрымалі здароўе. Усе мы блукалі, як авечкі, кожны сышоў на сваю дарогу, а Пан усклаў на яго усе нашыя правіны. Цяжка прыгнечаны, ён скарыўся і не адкрыў вуснаў сваіх. Маўчаў, як ягнё, якое вядуць на зарэз, як авечка перад тымі, хто стрыжэ яе, не адкрыў вуснаў сваіх. Пасля ўціску і суда яго схапілі. І хто раскажа пра ягоны род? Бо ён, вырваны з зямлі жывых, за беззаконне народу майго быў замучаны да смерці. І магілу яму вызначылі разам з бязбожнымі. І пахаванне з багатым, бо не чыніў насілля, і не было падману ў вуснах ягоных. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем. Калі ж прынясе жыццё сваё ў ахвяру за грахі, убачаць вечнае патомства і волю Пана здзейсніць ягоная рука. За цярпенне душы ён убачыць святло і ім насыціцца. Мой справядлівы слуга апраўдае многіх і сам нясе іхныя правіны. Таму дам яму удзел сярод вялікіх, і з моцнымі ён будзе дзяліць здабычу за тое, што аддаў сябе на смерць і быў залічаны да злачынцаў. Ён сам панёс грахі многіх і стаў заступнікам злачынцаў. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Ojcze, w Twoje ruki oddaję ja duch mój.
Ойча, в Твои руки отдаю я дух мой. У Тебе, Пане, я шукаю пристанища, нехай не буду осоромлены навеки. У справедливости Твоей избав меня, у руки Твоей отдаю дух мой, Ты меня не откину, Пане Божа верный. Ойча, в Твои руки отдаю я дух мой. Для усіх ворогов моих я стал посмешищем, навод для суседів моих жахом для знайомих моих. Хто бачить мене на вулиці, утекає от мене. Забитий я у серцях, як померлий, я подобний до розбитого начиння. Ойча, в Твои руки отдаю я дух мой. Сподяюся на Тебе, Пане, я кажу, Ты мой Бог. У Твоих руках дни мои, вызвали меня з рук ворогов моих и гонителя. Ойча, в Твои руки отдаю я дух мой. Нехай светить облича Твое над слугою Твоим, збав меня у Своей ласковости. Будьте мужными, нехай будем моцным сердца Вашее, у всех, кто сподяется на Пана. Ойча, в Твои руки отдаю я дух мой. Читання послання до Габреїв. Брати, маючи першосвятара великого, який пройшов небеси, Єзуса, Сина Божого, будем твердо триматися визнання нашого, бо ми маємо не такого першосвятара, який не мог би спочивати слабостям нашим, але такого, який поводле подобенства зведав усе випробування окромя греху. Тому наблизимся с довером до трону ласки, каб атрымаць милосердность и знайсці ласку для своечасовай дапамогі. Христус у дні тела свайго з моцным голасам і са слязьмі узнёс малітвы і просьбы да таго, хто мог уратаваць яго ад смерці, і быў выслуханы за сваю пакорлівасць. Хоць быў сынам, навучыўся паслухмянасці, дзякуючы таму, што выцерпеў, і, будучы дасканалым, стаўся для ўсіх, хто яму паслухмяны, прычынаю вечнага збаўлення. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Хвала Тобі, владар веков. Хвала Тебе, владар веков. Христос принизив себе, будучи послухмянным аж до смерти крыжовой. Тому Бог узвысил Его и дал Ему имя понад усялякое имя. Хвала Тебе, владар веков.
Мука Пана нашага Езуса Христа паводле Яна. Сказаўшы гэта, Езус выйшаў з вучнямі сваімі за зімні ручай Кідрон. Там быў сад, у які ўвайшоў ён і вучні ягоныя. Гэтае месца ведаў і Юда, здраднік ягоны. Бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі. Таму Юда ўзяў кагорту і слух ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім. Каго шукаеце? Яму сказалі. Езуса з Назарета. Кажа ім. Гэта я. Стаяў жа з імі таксама Юда, які выдаў яго. І калі ён сказаў ім «гэта я», яны адступілі назад і упалі на зямлю. Тады ён зноў спытаўся ў іх. Каго шукаеце? Яны сказалі. Езуса з Назарета. Езус адказаў. Я сказаў вам, што гэта я. Калі ж мяне шукаеце, то дазвольце ім адысці. Сталася так, каб збылося слова, якое сказаў. З тых, каго ты даў мне, я не згубіў нікога. Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара і адсек яму правае вуха. Імя ж слугі было Мальхас, але Езус сказаў Пятру. Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць з келіха, які даў мне айцец? Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса. Звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятаром. Каяфа быў тым, хто параіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмым першасвятара, таму увайшоў разам з Езусам на дзядзіне з першасвятара. Пётр жа стаяў звонку каля брамы. І вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў брамніцы і ўвёў Пятра. Служанка брамніца кажа Пятру. Ці ты з вучняў гэтага чалавека? Ён сказаў. Не. Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было зімна і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаў Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Езус адказаў яму. Я адкрыта казаў свету. Заўсёды вучыў у сінагозе і ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі. І патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаешся ў мяне? Спытай тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў. Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы. Так адказваеш першасвятару? Езус адказаў яму. Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна. А калі добра, чаму б'еш мяне? Тады Анна паслаў яго звязанага да першасвятара Каяфы. А Сымон Пётр стаяў і грэўся. І сказалі яму. Ці і ты з вучняў ягоных? Ён адрокся і сказаў. Не. Адзін са слугаў першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсек вуха, сказаў. Ці не цябе я бачыў з ім у садзе? Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прыторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прыторыю. Юдэі сказалі яму. Нам нікога не дазваляецца забіваць. Так павінна было збыцца слова Езуса. Цары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў. Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б валадарства маё было з гэтага свету, слугі мае змагаліся б, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму. Дык не яго, але Барабу. А Бараба быў разбойнікам. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванне, а жаўнеры, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч
і падыходзілі да яго і казалі, «Вітай, кароль юдэйскі!» і білі яго па твары. А Пілат зноў выйшаў і сказаў ім, «Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ў ім ніякай віны». І выйшаў Езус у цярновым вянку і пурпуровым плашчы, і сказаў ім Пілат. «Вось чалавек!» Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі. «Укрыжуй! Укрыжуй!» Сказаў ім Пілат. «Вазьміце яго вы і укрыжуйце, бо я не знаходжу ў ім віны». Юдэі адказалі яму. «Мы маем закон, і паводле законаў ён павінен памерці, бо учыніў сябе сынам Божым». Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш і зноў увайшоў у прыторыю і спытаў Езуса. «Адкуль ты?» Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат сказаў зноў. «Не размаўляеш са мною? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу укрыжаваць цябе?» Езус адказаў. Ты не меў бы нада мною ніякай улады, калі б не было дадзена табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго, але юдэі крычалі. «Калі адпусціш яго, ты непрыяцель Цэзара. Кожны, хто чыніць сябе каралём, той супраць Цэзара». Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе на месцы, якое называлі Літастрот, а па-габрэйску Габата. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі, каля 6 гадзіны, і сказаў ён юдэям. «Вось ваш кароль! А яны закрычалі. Вазьмі, вазьмі, укрыжуй яго!» Пілат кажа ім. «Я павінен укрыжаваць вашага караля?» Першасвятары адказалі. «Не маем караля апроч Цэзара». Тады ён выдаў ім Езуса на укрыжаванне і ўзялі Езуса. І несучы свой крыж, ён выйшаў на месца, якое называлі месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім 2 іншых, з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны і змясціў на крыжы. Было ж напісана: «Езус Назаранін, кароль юдэйскі». Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе укрыжавалі Езуса, было блізка ад горада. І напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першасвятары юдэяў казалі Пілату. «Не пішы кароль юдэйскі, але што ён сказаў, я кароль юдэйскі». Пілат адказаў. «Што напісаў, тое напісаў». Жаўнеры ж, якія укрыжавалі Езуса, кінулі лёсы. Жаўнеры так і зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, сказаў маці. Жанчына, вось сын твой. Потым сказаў вучню. Вось маці твая. І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё збылося, каб здзейснілася пісанне, кажа. Прагну. Стаяла пасудзіна, поўная воцату. Тады ўздзелі на ісоп губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў. Здзейснілася. І, схіліўшы галаву, аддаў духа. Усе станем на калені і праз некаторы час захоўваем маўчанне.
Юдэі, паколькі быў дзень прыгатавання, каб не заставаліся целы на крыжы ў шабат, бо гэты дзень шабату быў вялікі, папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іхнія целы. Таму прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі укрыжаваны разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галені. Толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто убачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае, і ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі, бо сталася гэта, каб збылося Пісанне. Косць ягоная не будзе зламаная. І ў іншым месцы Пісанне кажа: будуць глядзець на таго, каго прабілі. Пасля гэтага Юзаф з Арыматэі, які быў вучнем Езуса, але тайна, з-за страху перад юдэямі, папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела Езуса. І Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў яго цела. Прыйшоў і Нікадэм, які раней прыходзіў да Езуса ўначы, і прынёс сумесь смірны і альясу, каля 100 фунтаў. Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе ён быў укрыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта слова Пана. Присядьте, калі ласка. Ці вы былі там, на Чэрапавай гары, калі яны ўкрыжавалі Господа? Чи чулі вы глухі стук малатка, які з лютасцю б'е па цвяках? Чи крик болю, які плоть раздзіралася жалезам, працяў вашыя вушы? Чи вы бачылі чалавека, у чыім згасаючым позірку звышчалавечы боль змагаўся за перавагу з жахлівай адзінотай? Вы там былі? Так, вы там былі. І я там быў. Усе мы там былі. У натоўпе, які стаяў вакол крыжа, велізарным, бязмерным натоўпе, які цягнуўся да краю зямлі і да канца часоў. Всё чалавецтва з усёй яго гісторыяй, усе тыя, хто жыў да нас, і тыя, хто будуць жыць пасля нас, стаяла у той дзень ля падножжа самотнага пагорка, чакаючы моманту, які павінен быў стаць паваротным пунктам часоў, паваротам гісторыі, новым пачаткам. Мы ўсе стаялі пад крыжам. І не патрэбна вялікай мудрасці, каб зразумець, якая наша роля ў гэтай драме, сцэна якой быў не толькі гэты самотны пагорак, але ўвесь свет са сваёй гісторыяй. Мы вінаватыя ў гэтай смерці. Гэта жорсткая рэчаіснасць, такая ж бетонная і тупая, як цвёрдыя рукі рымскіх салдат, якія расцягваюць цела асуджанага на дрэве крыжа, як жалезная дзіда, якая пранізвае мёртвае сэрца, як пустэча чакання невядома чаго. Мае дарагія,
Гэтая драма вяртаецца з крывавай рэальнасцю кожны раз, калі чалавек, гэта значыць ты, я, калі заяўляе, што Бог памыляецца, што свет выглядае не так, як Бог планаваў, што яго законы састарэлі і яго патрабаванні немагчыма выканаць. Мы тады вяртаемся на гару чэрапа, каб здзейсніць безлітаснае забойства кожны раз, калі наша праўда, моц, смерць, зло, чалавечая слабасць, што сапраўднае ягня было забіта, каб яго кроў раз і назаўжды выратавала ўсё чалавецтва ад знішчэння. Гэтая кроў лілася на чэрэп Адама, сціраючы след яго віны, у якой мы ўсе падзяляем сваю долю. Гэтая кроў цякла ва ўсе канцы зямлі і часу, каб як звод патопу паўстала з яе новае жыццё. Жыццё чыстае, радаснае, жыццё бясконцае. Бог так полюбіў свет, што аддаў сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Я стаю ля падножжа гары. Я гляджу на сваю ўласную працу, працу ненавісці, працу смерці. І я ведаю, што я буду жыць, што нішто не можа разлучыць мяне з гэтай любоўю, якую я сам прыбіў да дрэва. Што нават у смерці я знайду таго, хто палюбіў мяне. І сама смерць ужо не будзе канцом, але сапраўдным вялікаднем, пераходам, сустрэчай з усімі, каго я любіў за жыцця. Нішто. Ніводная моцная асоба ў свеце не можа пазбавіць мяне кахання караля каралёў. Нішто, нават мой уласны грэх, не схавае мяне ад вачэй айца. Таму што кроў ягняці, якая цячэ з крыжа, мацней крычыць аб міласэрнасці, чым мая несправядлівасць кліча аб помсце. Нават моя слабасць, нават калі я ёй паддаюся, не пераможа нада мной, таму што змагаюцца ўжо не я і ты, але ён, які працягнуў свае рукі, каб абняць усё, што існуе ў ране яго сэрца. Нават калі я ўпаду, я устану, бо магу абаперціся на дрэва крыжа. Кожны мой боль мае месца ў болю гэтага паміраючага сэрца. Кожная адзінота, якую ні адзін чалавек не можа падзяліць са мной, знайшла вернага спадарожніка у адзіноце ўкрыжаванага. Бо з сухога ствала крыжа смерці прарастае жыццё. Праз цяжкія хмары, што навіслі над Галгофай, ужо прабіваецца святло. І апошняе слова – каханне, якое не ведае канца. Дык прыходзьце ўсе спрацаваныя і абцяжараныя. Прыйдзі, абцяжараны грахамі і слабасцямі. Прыйдзі, чые сэрцы параненыя адчаем. Ты, чые вочы затуманеныя смуткам. Хто пераможаны думкай пра смерць. Стойце ля падножжа Галгофы. Скіруйце позірк на крыж з надзеяй. Прыходзьце, жывіце. Амен. Праз хвіліну распачнецца малітва верных. Сёння яна будзе выглядаць крыху іначай.
будзем маліцца, стараючыся ахапіць нашай малітвай усіх людзей і кожнага чалавека. Незалежна ад таго, хто яны, дзе яны, ці яны хрысціяне, ці, можа, зусім яшчэ не знайшлі Бога. Мы хочам ахапіць усіх сваёй малітвай, так як і Езус Христус сёння на крыжы памірае за кожнага чалавека. Молимся, наймилейше, за святый Божий костел. Няхай наш Бог и понадурить Его с упокоем, едностью Яхове Его на усей земли. А нам дозволить жить спокойно и бесклопотно, и прославлять Бога, Отца Всемогутного. Клянчим. Всемогутный вечный Боже, у Христе Ты объявил свою славу усім народам. Захавай справу сваёй милосердности, каб Твой костел, рассеянный по усім свете, з непорушною верою трываў у вызнаванні Твайго імени, праз Христа Пана нашага. Молимся за нашего папу Льва. Няхай наш Бог и Пан, який обрав Его для виконання найвищейшої пастирської улади, заховує Його у здоров'ї і у безпеці для свого святого костела, каб ён керував святим Божим народом. Усемогутный вечный Боже, Твоя мудрость усім керуе. Глянь ласкаво на наши просьбы, и у Твоей добрыні захавай обраного для нас папу, каб люд християнский, яким керуе Твоя рука, под уладою найвышейшего пастора, умацоваўся у веры и любові, праз Христа Пана нашага. Молимся так само за нашего біскупа Владимира, за усіх біскупаў, святароў, дыяканаў, за усіх, хто служить костелу, и за увесь народ верный. Уклінчим. Усемогутный вечный Боже, Твой Дух освячае увесь костел и им керуе. Выслухай наши покорные просьбы за усе станы костела, каб, дякуючи Твоей ласце, верно Тебе служили, праз Христа Пана нашага. Молимся за катехуменов. Няхай наш Бог и Пан очинить ихние сердце и брамы своей милосердности, каб, отрымавши у купели одраджения отпущения усіх грехов, з'єдналися з нами у Єзусе Христе, Пану нашим. Уклінчим. Усемогутный вечный Боже, Ты неспынно узбагачаешь костел Твой новым потомством. Повелич ласку веры и познания у катехуменов, каб, подродженные водою хросту,
яны далучыліся да тваіх усыноўленых дзяцей. Праз Хрыста Пана нашага. Молімся за ўсіх братоў, што вераць у Хрыста. Няхай наш Бог і Пан учыніць, каб яны імкнуліся да праўды. Няхай збярэ іх і захоўвае у адзіным касцёле. Укленчым. Усемагутны вечны Боже, Ты рассеянных збіраеш, а сабраных захоўваеш у адзінстве. Глянь ласкава на ўсіх, хто верыць в Твайго Сына, і учыні, каб тыя, каго свяціў адзін іх рост, былі з'яднаныя шчыраю вераю, взаемнай любоўю. Праз Хрыста Пана нашага. Молімся таксама за жыдоў, да чыіх продкаў прамаўляў Пан Бог, каб Ён дапамагаў ім умацоўвацца ў любові да Яго і ў вернасці Ягонаму запавету. Укленчым. Усемагутны вечны Боже, Ты даў сваё абяцанне Абрагаму і яго нашчадкам. Выслухай ласкава малітвы Твайго касцёла, каб люд, што быў першым народам абраным, змог дасягнуць паўнаты адкуплення. Праз Хрыста Пана нашага. Молімся за тых, хто не верыць у Хрыста, каб і яны, напоўненыя святлом Духа Святога, маглі ступіць на дарогу збаўлення. Усемагутны вечны Боже, дай, каб тыя, хто не вызнае Хрыста, ходзячы перад Табою са шчырым сэрцам, знайшлі праўду. А нам дапамагай, што раз глыбей спасцігаць таямніцы Твайго жыцця і ўзрастання. Усемагутны вечны Боже, Ты так стварыў усіх людзей, каб, сумуючы па Табе, Цябе шукалі, а знайшоўшы, жылі ў спакоі. Учыні, просім, каб сярод перашкодаў, заўважаючы знакі Тваёй дабрыні і сведчання добрых учынкаў, тых людзей, што ў Цябе вераць, яны з радасцю вызналі веру ў Цябе, адзінага сапраўднага Бога, Яйца ўсяго роду людскога, праз Хрыста Пана нашага. Молімся за ўсіх, хто кіруе дзяржавамі. Няхай наш Бог і Пан кіруе іхнімі намерамі і сэрцамі паводле сваёй волі, каб усе мы жылі ў сапраўднай вольнасці і супакоі. Усемагутны вечны Боже, ў Тваіх руках чалавечыя сэрцы і законы ўсіх народаў. Глянь ласкава на тых, хто намі кіруе, каб з ласкі Тваёй ва ўсім свеце панавалі трывалы супакой, дабрабыт народаў і свабода веры. Праз Хрыста Пана нашага.
Молимся, наимилейшее да Бога Отца Всемогутного, каб очистил свет от усяляких непоразумений, отхилил от нас хворобы, вызволил от голоду, отчинил вязницы, разорвал кайданы, пожадал дать бяспеку и счастливое вертание подорожным, здоровье хворым, а тых, хто помирае, одарыў збаўленнем. Усемагутны вечны Божа, суцяшэнне засмучаных і мук церпячых, пачуй малітвы тых, хто кліча Цябе ў цярпенні, каб усе яны радаваліся, што ў патрэбе іх не пакінула Твая міласэрнасць. Праз Хрыста Пана нашага. Адкрыты крыж хочам з удзячнасцю ўшанаваць. Крыж – гэта прылада смерці, якая стала знакам перамогі і нашага збаўлення. Адкрыццё крыжа наступае ў 3 этапах. За кожным разам адказваем. Пойдзем за паклонам. Такім чынам выражаем удзячнасць Хрысту за труд нашага збаўлення. Вось дрэва крыжа, на якім памёр збаўца свету. Вось дрэва крыжа, на якім памёр збаўца свету. Вось дрэва крыжа, на якім памёр збаўца свету. Христуса, Бонче,
Калі мы глядзім на крыж, мы дакранаемся да рэальнасці, якая была не сімвалам, а сапраўднай чалавечай пакутай. Даследаванні турынскай плашчаніцы паказваюць, што Езус перад смерцю перажыў тое, што цяжка нават уявіць. На плашчаніцы бачна больш за 100 слядоў ад удараў. Гэта значыць, што білі яго двое катаў, стаючы па абодва бакі. Іх удары ішлі па ўсёй спіне, плячах, нагах, нават грудях. Так, як гэта рабілі рымскія жаўнеры. Біч меў некалькі скураных рамянёў з металічнымі або касцянымі устаўкамі. Кожны удар не проста разбіваў скуру, ён разрываў ткані цела, пакідаючы глыбокія раны. Плашчаніца паказвае, што Езус быў бичаваны да поўнага знясілення, але не да смерці. Бо катам загадвалі пакінуць чалавека жывым для распяцця. Пасля бичавання цела было ў крыві, мышцы паралізаваныя болем, дыханне цяжкае. На плечах следы ад цяжкага драўлянага бруса, які ён нёс. Плашчаніца паказвае вялікія раны на плечах. Значыць, драўляная бэлька ціснула на адкрытыя раны, і кожны крок быў як новы удар. Езус падаў не таму, што быў слабы духам, а таму, што цела ўжо не вытрымлівала. Кожнае падзенне – гэта новыя раны, удары камянёў, пыл, які прыставаў да крыві. І ўсё ж ён уставаў. Плашчаніца паказвае, што гвоздзі
пробивали не долоні, а запясці там, дзе косткі маглі вытрымаць вагу цела. Гэта месца праходзіць праз нерв, які выклікае рэзкі, пранізлівы боль, падобны да электрычнага шоку. Ногі былі прыбітыя адным гвоздзем. Каб зрабіць удых, трэба было падымацца на параненых нагах, цягнучы цела праз раны на руках. Кожны ўдых – пакута, кожны выдых – высілак. Гэта не была імгненная смерць, гэта была працяглая барацьба за кожны ўздых. Крыж не пра жорсткасць, крыж пра любоў, якая не спынялася перад пакутай, пра любоў, якая пайшла да канца, пра любоў, якая не адступіла перад чалавечай жорсткасцю. Калі мы дакранаемся да крыжа, мы дакранаемся да рэальнасці Божай любові, якая прайшла праз любоў, каб ніхто з нас не быў адзін у сваёй пакуце. Кровь святая
Крыж становится тем местом, где сустракаецца неба з зямлёй. Воля любячага айца з воляй паслухмянага сына, дзе сам Бог сустракаецца з грахом чалавецтва і з маім уласным грахом. Сустрэча, якая змяняе ўсё. Найперш вобраз самого Бога. На крыжы ён просты, слабы і адзінокі, без залатой кароны і песняў праслаўлення. Так святы Павел адзначыў, прынізіў сябе, будучы паслухмяным, ажно да смерці, смерці крыжовай. Не было з ім яго вучняў. А ці гатовыя яны былі убачыць такога настаўніка? Потым змяняецца ўспрыманне самога чалавека. Ян, Марыя. Што яны могуць зрабіць перад крыжом, адчуваючы неразуменне, здзіўленне і таксама боль, як толькі пакланяцца перад вялікай таямніцай. Тут чалавек сустракаецца са сваёй слабасцю, нікчэмнасцю, бяссіллем, бачачы Бога такога, які ён ёсць. З крыжа Бог дзеліцца з імі, абдарывае іх сваёй благаслаўленай беднасцю. Крыж – месца сустрэчы, якая змяняе ўсё і таксама можа змяніць маё жыццё.
Гісторыя збаўлення – гэта гісторыя любові Бога да чалавека, гісторыя самага вялікага прабачэння, граху, непаслухмянасці, самадастатковасці. Любоў і прабачэнне – два нераздзельныя элементы адной гісторыі. Прабачэнне не існуе без любові, і любоў не можа існаваць без праяўлення сябе, не можа не сіяць. І менавіта гэтым праяўленнем стала прабачэнне. Дзіўнае месца Бог выбірае, каб паказаць, што любіць да канца і прабачае ва ўсёй сваёй паўнаце. Гэта боскі акт, поўнае абмыццё і ачышчэнне чалавецтва, якое выплывае з самага сэрца Бога. Ён ужо Паглядзі на крыж, гэта доказ. Чаму ж ты яшчэ не можаш прабачыць сабе? За
Цяжкі, непасільны, балючы. Такі крыж. Езус яго выбірае. Але ў той жа час гэта крыж трыумфу, перамогі і хвалы. Христос праз муку, сваю смерць і потым праз уваскрэсенне спаўняе волю Айца і тым самым праслаўляе яго, становіцца слугою толькі дзеля адной мэты – славы і не сваёй. Шлях Хрыста, шлях хвалы. Калі хто хоча пайсці за мною, няхай адрэчэцца ад сябе, возьме крыж свой і ідзе за мною. Узяць крыж, як тое, пра што магу аддаць хвалу майму нябеснаму Айцу. Выбары, пакліканне, рэчаіснасць могуць стаць праслаўленнем Бога. Ён мяне сустрэў, прабачыў і пажадаў, каб маё жыццё было дзеля большай хвалы Божай. Боже мой, чаму ты мяне пакінуў? Езус перажыў поўную пакінутасць, стан, найбольш яму чужы, каб быць цалкам салідарным з намі. Ён зрабіў гэта дзеля мяне, дзеля цябе, каб сказаць табе: не бойся, ты не адзін. Я цалкам перажыў тваю роспач, каб заўсёды быць побач з табою. Перш за ўсё, Хрыста закранае факт чалавечага цярпення, таго цярпення, якое яго прабітыя рукі адкрыты для кожнага чалавека і запрашаюць нас наблізіцца да яго з упэўнасцю, што ён нас прымае і абдыме ў бясконцай пяшчоце. Літургія Вялікай Пятніцы пачынаецца з моманту, калі святар кладзецца ніцма на падлогу святыні. Гэта пастава, у якой Езус маліўся ў аліўным садзе. Там яго прыціснулі грахі ўсіх людзей, таксама і нашыя. Авалодалі ім сум і адзінота. Таму ён звярнуўся да Бога Айца з просьбай аб сіле, каб вытрымаць вырашальныя падзеі, якія мелі неўзабаве надысці.
Езус прыходзіць на зямлю, каб загладзіць зло, якое мы учынілі сабе і іншым. Ён хоча вярнуць нам свабоду і радасць. Яго любоў да чалавека не мае межаў, таму ён можа сказаць, што яго ярмо салодкае, а цяжар лёгкі. Калі дазволім Езусу гаварыць і дазволім яму сказаць нам, што ён нас любіць і не папракае нам цярпеннямі сваёй мукі, апошняе слова ніколі не будзе належаць нашай грэшнасці. Памятайма, што Езус упаў, каб мы падняліся гэтым разам і заўсёды. Адной з прычын граху з'яўляецца і лжывае перакананне, што Божая воля пагаршае нашай свабодзе. Гэтае перакананне адыграла важную ролю у падзенні Адама, першага чалавека. У рэчаіснасці ж воля Бога палягае на тым, каб мы былі шчаслівыя, каб дазволілі Яму нас любіць. Мы свабодныя толькі тады, калі трываем у праўдзе, калі з'яднаныя з Богам. Тады мы сапраўды становімся як Бог, калі не супраціўляемся Яму, не адкідваем Яго і не атракаемся ад Яго. У малітоўнай барацьбе на Аліўнай гары Езус паклаў канец і лжывай супярэчнасці паміж паслухмянасцю і свабодай і адкрыў шлях да свабоды. Просім Пана, каб навучыў нас свайму так адносна Божай волі і зрабіў нас сапраўды свабоднымі. Криш той не минаю.
Як жа мы прагнем падзякаваць Пану за Яго добраахвотную ахвяру, якая вызваляе нас ад смерці. Езус Христус перажывае страшны жах. Яго пот падобны да густых кропляў крыві, але яго давер да Айца не слабее. Яго малітва не спыняецца. Ён прыходзіць да нас і, застаўшы нас спячымі, кажа другі раз: «Устаньце і маліцеся, каб не ўвайсці ў спакусу». Праз некалькі гадзін зло граху ўсяго чалавецтва абрынецца ў ударах на нявіннае цела Пана. Няўдзячнасць нашых сэрцаў яшчэ больш паглыбіць адзіноту Езуса. Ні ты, ні я не здольныя знайсці словы, зрэшты, словы непатрэбныя. Паглядзі на Яго, углядайся ў Яго, спыні на ім свой позірк. Часам нам здаецца, што Бог не адказвае на зло, што Ён маўчыць. Але насамрэч Бог прамовіў і адказаў. І Яго адказ – гэта крыж Хрыста, Слова, якое ёсць любоўю, міласэрнасцю, прабачэннем. Гэта таксама суд. Бог судзіць нас, любячы нас. Памятайма пра гэта. Бог судзіць нас, любячы нас. Калі я прымаю Яго любоў, я збаўлены. Калі адкідваю, адсуджаю сябе сам, бо Бог не асуджае, а любіць і збаўляе. Раны Хрыста, праз якія струменямі лілася Яго найдаражэйшая кроў, з'яўляецца супакоем нашых ран. Схаваныя ў ранах Пана, мы ў бяспецы, акунуўшыся ў Яго адкупленчую кроў, напоеныя Богам, нам няма чаго баяцца. Калі мы сапраўды пачнём захапляцца і любіць найсвяцейшую чалавечнасць Езуса, будзем паступова адкрываць усе Яго раны. І ў хвіліны пасіўнага ачышчэння, у благаслаўлёныя і горкія хвіліны слёз, якія будзем імкнуцца схаваць, нам патрэбіцца прытулак у кожнай з гэтых найсвяцейшых ран, каб ачысціцца і ўмацавацца глыбокай радасцю адкупленчай крыві збаўцы. Мы будзем імкнуцца да іх, як галубы, якія, паводле слоў Святога Пісання, знаходзяць прытулак у расколінах скал. Так мы хаваемся, каб адчуць блізкасць Хрыста. Zbawienie przyszło przez krzyż.
Сёння лёгка чуць пяшчоту, з якой касцёл спявае. Салодкае дрэва, салодкія цвікі, салодкі плод яно насіла. Гэта светлы знак любові, велічы любові Бога. Знак таго, аб чым мы ніколі не маглі прасіць, чаго не маглі уявіць і на што не маглі спадзявацца. Бог нахіліўся да нас, увайшоў у самую цёмную частку нашага жыцця, каб працягнуць нам руку і ўзняць нас да сябе, прывесці нас да сябе. Такая праўда Вялікай Пятніцы. На крыжы Христус, наш Адкупитель, вярнуў нам належную годнасць. Гэта ўмацоўвае наша жаданне добраахвотна прыняць крыж, адкрыцца на адкупленне і дазволіць, каб нашыя слабасці былі абмытыя крывёю, якая выцякае з прабітага боку Хрыста. Сёння, калі мы глядзім на крыж Хрыста, мы не застаёмся звонку, як назіральнікі далёкай гісторыі. Гэта не проста падзеі мінулага, гэта рэальнасць, у якую кожны з нас уключаны. У святле крыжа адкрываецца і нашае ўласнае жыццё. Кожны чалавек носіць у сабе тое, што часта хавае ад іншых: боль, які цяжка назваць, грэх, які сорамна прызнаць, страх, які не дае спакою, раны, што доўга не гояцца. І менавіта тут адкрываецца праўда. Перад Богам не трэба прытварацца, ён не чакае масак, ён не патрабуе сілы, якой у нас няма. Бог, які прыняў крыж, уваходзіць у самую глыбіню чалавечай слабасці. Ён не адкідае, ён прымае. І не проста прымае, але хоча сустрэцца з чалавекам менавіта там, дзе той найбольш безабаронны.
Крыж адкрывае перад намі таямніцу даверу. Гэта не давер, які нараджаецца з разумення ўсіх адказаў, але давер, які нараджаецца ў цемры. Чалавек часта хоча бачыць, ведаць, мець упэўненасць. Аднак жыццё не дае такой яснасці. І тады крыж становіцца месцам, дзе можна сказаць: «Пане, я не разумею, але давяраю. Давяраю не таму, што ўсё лёгка, але таму, што ты верны. Давяраю, калі малітва здаецца пустой. Давяраю, калі сэрца адчувае адзіноту. Давяраю, калі шлях жыцця вядзе праз невядомасць. Гэта давер, які не абапіраецца на абставіны, але на Бога». У святле крыжа змяняецца і погляд на ўласныя крыжы. Тое, што здавалася толькі цяжарам або несправядлівасцю, адкрываецца як таямніца. Чалавек пачынае разумець, што яго пакуты не з'яўляюцца пустымі. Яны могуць стаць месцам глыбіні, месцам, дзе нараджаецца пакора, не як слабасць, але як праўда пра сябе. Месцам, дзе вучыцца цярпенне, не як пасіўнасць, але як вытрываласць любові. Бог не заўсёды змяняе абставіны, але заўсёды прысутнічае ў іх. І гэтая прысутнасць змяняе ўсё. Милосердие Божие.
Крыж – гэта таксама школа прабачэння. Не лёгкага, не павярхоўнага, але сапраўднага, якое праходзіць праз боль. Калі Христус прамаўляе словы прабачэння, Ён не адмаўляе пакуты, Ён перамяняе яе ў любоў. І перад гэтай праўдай кожны чалавек сутыкаецца з пытаннем: ці здольны я дараваць? Ці ёсць у маім сэрцы месца для таго, хто мяне параніў? Часта гэта здаецца немагчымым. І сапраўды, па-чалавечы гэта немагчыма. Але любоў Хрыста не толькі патрабуе, яна дае сілу. Прабачэнне становіцца не абавязкам, але дарам, які паступова нараджаецца ў сэрцы, калі яно адкрываецца на Бога. Аднак крыж не застаецца толькі знакам пакуты. У ім ужо прысутнічае надзея. Гэта таямніца, у якой смерць не мае апошняга слова. У ім схаваная абяцанасць жыцця. Чалавек, які глядзіць на крыж, пачынае разумець: цемра не з'яўляецца канчатковай. Бог дзейнічае нават тады, калі ўсё здаецца страчаным. Ён выводзіць там, дзе няма дарогі. Ён аднаўляе там, дзе ўсё зруйнавана. Надзея крыжа – гэта ціхая, але моцная упэўненасць, што Бог не пакідае чалавека ніколі. Грешнику
Калі Христус глядзіць з крыжа, яго позірк не асуджае. І ім няма дакору. Гэта позірк любові, які пранікае у глыбіню сэрца. Ён бачыць усё, і ўсё ж любіць. Яго распрасцёртыя рукі – гэта не толькі знак пакуты, але знак адкрытасці. Ён не закрываецца перад чалавекам, нават калі чалавек адварочваецца ад яго. І ў гэтым позірку кожны можа адкрыць для сябе нешта вельмі простае і вельмі важнае. Бог чакае. Не патрабуе шмат. Часам дастаткова аднаго ўнутранага слова, аднаго руху сэрца. Езу, я тут. І ў гэтым ужо пачынаецца сустрэча. Таму крыж становіцца адказам на самыя глыбокія пытанні чалавека. Не як тэорыя, не як ідэя, але як жывое сведчанне любові. Любові, якая ідзе да канца. Любові, якая не адступае. Любові, якая здольная перамяняць чалавечае жыццё. І калі чалавек дазваляе гэтай любові увайсці ў сябе, нешта пачынае змяняцца. З'яўляецца супакой там, дзе была трывога, святло там, дзе была цемра, надзея там, дзе здавалася, што яе ўжо няма. І менавіта ў гэтым таямніца крыжа не толькі ў пакутах, але ў любові, якая праз іх адкрываецца. Люду мой, люду, cóż ci
Ад крыжа літургія вядзе нас да святой камуніі. Гэтым яна хоча сказаць, што паміж ахвярай на крыжы і Еўхарыстыяй існуе сцілая сувязь. Мы заўсёды удзельнічаем ва эўхарыстычнай вячэры баранка, дзякуючы яго ўкрыжаванню. Святая камунія – гэта пакарм, які з'яўляецца плодам, сарваным з дрэва крыжа, з дрэва новага і несмяротнага жыцця. Зараз святар пакажа нам ужо не дрэва для праслаўлення, але самого Хрыста у яго эўхарыстычным і праслаўленым целе. Прымаючы яго, мы становімся падобнымі да яго. Памятуючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство и моц и хвала навеки. Вось баранак Божий. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. У drzwi Twoich stoję, Panie, u drzwi Twoich stoję, Panie, czekam na Twe zmiłowanie, czekam na Twe
zmiłowaniem, który podał slonon chleba, który podał slonon chleba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. W tej hostii jest Bóg żywy, w tej hostii jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy. W tym najświętszym święty, mocny, nieśmiertelny, święty, mocny, w majestacie swym niezmierny, majestacie. Aniołowie się lękają, aniołowie się lękają, gdy na Jego twarz patrzają, gdy na Jego twarz patrzają. Wszyscy niebiescy duchowie, wszyscy niebiescy duchowie, lękają się i królowie, lękają się i królowie. Niebo, ziemia, ani morze, niebo, ziemia, ani morze pojąć, co jest Bóg.
Bóg nie może pojąć, co jest. Bóg nie może. Молимся. Усемогутный вечный Боже, праз благословленную смерть и воскресение Христа Ты отрадил нас. Захавай у нас плен своей милосердной ласки и дай, каб праз удел у гэтай таямніцы мы заўсёды аддана Табе служили. Праз Христа Пана нашага. Мои дорогие, некалькі аб'яваў. Завтра Великая Суббота, День тишины. Это значит, у костёле не адбываецца ніякіх літургічных цэлебрацый. Езус Христос будзе выстаўлены у гробе. Сёння ёсць магчымасць адарацыі до 23:00. Завтра магчымасць адарацыі з 8 гадзін раніцы. Пачынаючы таксама з 8 гадзін раніцы будзем асвячаць стравы на велікодны стол. Кожную гадзіну до 18 уключна. Припоминаю, что завтра літургічных цэлебрацый няма. Літургія вігіліі пасхальнай – гэта пачатак святкавання Пасхі. І, як я ўжо казаў, у вербную нядзелю гэта галоўная літургічная цэлебрацыя, на якую ўсіх сардэчна запрашаем. З сабою трэба ўзяць свечкі. Рэзурекцыйная мша з працэсіяй у нашай парафіі адбудзецца ў нядзелю у 6 гадзін 30 хвілін раніцай. Таксама сардэчна запрашаем. Мои дорогие, дзякую всім за супольную малітву. Сёння здоўжылася, все змучыліся, асабліва дзеткі. Гэта ім асабліва доўжылася, але я вельмі цешуся, што таксама з намі на гэтую літургію адарацыі крыжа прыйшлі дзеці. І хачу сказаць бацькам, заўсёды шкода, правда? Хочацца іх пашкадаваць, але не ў гэтыя дні. Таму што калі вы з імі не прыйдзеце, калі вы ім не падасцё прыклад, калі вы іх гэтаму не навучыце, то яны таксама гэтаму не навучацца. Таму яшчэ раз вялікі дзякуй усім за супольную малітву. Таксама яшчэ невялічкая такая аб'ява. Ахвяры, якія мы збіралі падчас адарацыі крыжа, будуць прызначаныя на ўтрыманне святыні гробу Пана у святой зямлі. Згодна са шматвяковай традыцыяй, на заканчэнне літургіі Вялікай Пятніцы на свяцейшы сакрамент пераносіцца да панскага гробу, дзе трываем у адарацыі перад Езусам. Нашу ўвагу кіруем перадусім на выстаўлены ў манстранцыі на свяцейшы сакрамент. Панскі гроб перапоўнены праўдзівай прысутнасцю Хрыста. Цяпер пойдзем туды, каб трываючы ў малітоўным чуванні і сузіраючы муку і смерць нашага пастара, з верай і надзеяй чакаць радаснага дня яго ўваскрасення.
Пане Єзу Христе, наше воскрешення і життя, падымі нас з магілы грахоў, наведай і напоўні духоўнаю моцаю. Учыні, каб мы, умацаваныя ў веры, надзеі, любові, маглі спасцігнуць з усімі святымі, якой вялікай з'яўляецца Твая любоў. Ты так нас полюбіў, што памёр дзеля нас на крыжы, каб ніводзін чалавек, які верыць у Цябе, не згінуў, але меў жыццё вечнае, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Сёння распачнем навенну да Божай міласэрнасці. Дзень першы. Пан Езус сказаў святой сястры Фаўстыне: «Сёння прывядзі да мяне ўсё чалавецтва, і асабліва ўсіх грэшнікаў, і акуні іх у мора маёй міласэрнасці. Гэтым ты суцешыш мяне ў горкім смутку, у якім мяне прыводзіць страта душ». Езу найміласэрнейшы, толькі ты літуешся над намі і прабачаеш нам. Не зважай на грахі нашыя, але на давер, які ўскладаем на бясконцую дабрыню Тваю. І прымі ўсіх нас дадому на літайсцівейшага сэрца свайго і не адпускай нас з яго навекі. Просім Цябе праз любоў Тваю, якая яднае Цябе з Айцом і Духам Святым. Ойча спрадвечны, глянь вокам міласэрнасці сваёй на бедных грэшнікаў і на ўсё чалавецтва, якое ўкрыта ў найлітайсцівейшым сэрцы Езуса. І дзеля яго балеснай мукі акажы нам сваю міласэрнасць, каб мы праслаўлялі ўсемагутнасць Тваёй міласэрнасці на векі вечныя. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąskim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, Na przebłaganie za grzechy nasze i całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. O krwi i woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. O krwi i woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. Jezu, ufam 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 Tobie.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się